З надыходам моцных халадоў узрастае і рызыка ўзнікнення пажараў, звязаных з эксплуатацыяй печнога ацяплення і іншых электраабагравальных сістэм. Ратаўнікі заклікаюць грамадзян да максімальнай адказнасці ў гэты перыяд і павышанай увагі да пытанняў пажарнай бяспекі. В период значительного понижения температуры воздуха рекомендуется особое внимание обратить на порядок эксплуатации печного отопления и других электрообогревающих устройств в своих домах и хозяйственных постройках. Печь в это время лучше топить понемногу, несколько раз в день и ни в коем случае не перекаливать ее, не хранить рядом с печью горючие материалы и не использовать для розжига легковоспламеняющиеся жидкости. Важно не оставлять электрообогреватели включенными в сеть на ночь, не допускайте беспечности, берегите себя и своих близких, а в случае возникновения чрезвычайной ситуации сообщите о случившемся в службу спасения по телефонам 101 либо 112. С пачатку года ў Віцебскай вобласці назіраецца рост пажараў з 17 летась да 42 за няпоўныя 2 тыдні студзеня. У агні сёлета загінулі 5 чалавек. Асноўнай прычынай пажараў па-ранейшаму застаецца неасцярожнае абыходжанне з агнём.